Адам Сільвер все ще намагається вирятувати All-Stars Weekend. 25 і 26 червня пройшов сьогодні драфт Національної баскетбольної асоціації. Одна з самых паспяховых баскетбольных каманд у гісторыі гэтага віда спорту і адна з самых вядомых спартовых франшыз свету зменіць свайго ўладальніка. Шановне гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Зусім нядаўна скончыўся чарговы сезон Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А разам з ім і першы месяц гэтага лета. А гэта значыць, што прыйшоў час для чарговага выпуску рубрыкі «Автоп месяца», з якога вы даведаецеся пра найцікавейшыя навіны і падзеі унутры і вакол NBA за чэрвень 2025 году. Ну што, пагналі! Адам Сільвер все яшчэ намагаецца выратаваць All-Stars Weekend. На пачатку чэрвеня было аб'яўлена, што чарговы матч усіх зорак, у каторы ўжо раз за апошнія гады, пройдзе ў абноўленым фармаце. Зборная ЗША супраць зборнай свету. Усе папярэднія спробы перафарматавання выходных усіх зорак, як бачым, не далі плёну. Некаторыя нават лічаць, што лізе ўвогуле лепш адмовіцца ад гэтай імпрэзы, чым і надалей пакутаваць ад бессэнсоўных спробаў у васкрасення яе былой славы. А вы глядзіце All-Stars Weekend? Што думаеце пра матч усіх зорак і яго фарматы? Пішыце вашае меркаванне ў каментарах. Праз некалькі дзён пасля вылету ў фінале ўсходняй канферэнцыі ад Pacers кіраўніцтва Нью-Йорк Кнікс 4 чэрвеня нечакана абвясціла аб звальненні галоўнага трэнера каманды Тома Тібада. Асабіста мне гэтае рашэнне падалося абсалютна нелагічным і, магчыма, нават шкодным для нью-йоркскага клуба. Глядзіце самі. Нават нягледзячы на даволі траўматычную рэгулярку, Нікс у гэтым сезоне здабылі 51 перамогу, што з'яўляецца найлепшым вынікам каманды за апошнія 12 гадоў. За 5 гадоў сваёй працы ў клубе Тібада выводзіў Нью-Йорк у плэй-оф 4 разы. У той час, як 9 трэнерам, што былі да яго, такое ўдавалася зрабіць толькі тройчы за 16 сезонаў. Апроч гэтага, Нікс пад кіраўніцтвам Тома Тібада занеслі ў свой актыў 4 пераможныя серыі плэй-оф, а да яго прыхода такая перамога ў Нью-Йорка была ўсяго адна ажно з 2000 года. Калі такія паказчыкі і выхад у фінал канферэнцыі для босаў нікербокераў лічацца правалам, то я нават не ведаю хто і, галоўнае, праз які час здолее прывесці гэтую каманду да большага. – 25 і 26 чэрвеня прайшоў сёлетні драфт Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Пад першым нумарам камандай Dallas Mavericks цалкам прадказальна быў абраны былы форвард універсітэта Дюка Купер Флег. Але і без неспадзяванак гэты драфт не абышоўся. Так, пад 16-м нумарам, намінальна Мемфісам, а фактычна праз абмен пікамі Портландам, быў абраны кітайскі цэнтравы Янь Хансэнь. Што тут неспадзяванага, спытаеце вы? А тое, што перад драфтам практычна ніводны аналітык не прагназаваў абрання Хансэня вышэй за другую палову першага раунда драфта. І ўжо дакладна ніводны не ўключаў яго ў топ-30 праспектаў 2025 года. Верагодна, і сам Янь не спадзяваўся на такі поспех, бо падчас самога драфта знаходзіўся недзе высока на трыбунах сярод іншых гасцей цырымоній. У чым жа прычына такога нечаканага поспеху маладога цэнтравога? У ягоных баскетбольных здольнасцях, праз якія яго ўжо ахрысцілі кітайскім Йокічам?
Ці праз тое, што яго інтарэсы прадстаўляе найбольш аўтарытэтны баскетбольны агент сучаснасці і даўні сябар і бізнес-партнёр Леброна Джеймса Рыч Пол? Час пакажа. У ноч на 23 чэрвеня у напружанай 7-матчавай серыі, дарэчы, першай фінальнай серыі NBA з 2016 года, лёс якой вырашаўся ў 7 матчах, Аклахома Сіті Тандер зрабілася чэмпіёнам NBA сезону 2025-2026. Такім чынам, Аклахома зрабілася другой наймаладзейшай камандай у гісторыі лігі, якая заваёўвала кубак Лары О'Брайена. Сярэдні ўзрост яе гульцоў склаў 25,6 гадоў. На першым жа месцы, калі цікава, застаюцца чэмпіёны сезона 76-77 з Портланду, сярэдні ўзрост якіх на момант перамогі ў лізе складаў 25,3 года. Апроч гэтага, сёлетняе чэмпіёнства ўвайшло ў агульную гісторыю NBA і тым, што ўпершыню з моманту заснавання лігі на працягу 7 гадоў чэмпіёнамі рабіліся 7 розных каманд. Адна з самых паспяховых баскетбольных каманд у гісторыі гэтага віда спорту і адна з самых вядомых спартовых франшыз свету зменіць свайго ўладальніка. Мажарытарная доля актываў Лос-Анджелес Лейкерс будзе прададзеная сямействам Бас, засноўніку і кіраўніку мультынацыянальнага інвестыцыйнага холдинга TWG Global Марку Уолтеру прыблізна за 10 мільярдаў даляраў. Сям'я Басаў валодала Лейкерс амаль 47 гадоў, што з'яўляецца рэкордам бесперапыннага кіравання баскетбольным клубам сярод дзейсных уладальнікаў каманды NBA. Доктар Джерри Бас купіў Лос-Анджелескі клуб разам з камандай НХЛ Лос-Анджелес Кінгс і іх арэнай Форум у Інглвудзе у 1979 годзе за 67,5 мільёнаў даляраў. За час знаходжання ва ўласнасці Басаў азёрнікі заваявалі 11 са сваіх 17 чэмпіёнстваў NBA і тым самым зрабіліся адным з найбольш тытулаваных клубаў лігі. Пасля смерці доктара Баса ў 2013-м кіраванне клубам перайшло да яго дачкі Джині, якая па выніках гэтай здзелкі захавае 15% мінарытарны пакет акцый каманды, а таксама на аглядную будучыню застанецца кіраўніцай клуба. Новы ўладальнік каліфарнійскага клуба Марк Уолтер не навічок у спартовым бізнесе. Ён ужо валодае альбо мае долі ў кіраванні такімі франшызамі, як бейсбольныя Лос-Анджелес Доджерс, Лос-Анджелес Спаркс жаночай NBA, гоначная каманда Андрэці Глобал, а таксама футбольныя Чэлсі і Страсбург. А гэтае ж яго прыдбанне Лос-Анджелес Лейкерс за, нагадаю, 10 мільярдаў даляраў афіцыйна стае найбуйнейшай угодай па куплі-продажы спартовага клубу у сусветнай гісторыі. Вось такімі навінамі адзначыўся першы месяц баскетбольнага лета. А якія звязаныя з NBA падзеі чэрвеня найбольш запомніліся вам? Пішыце вашыя варыянты ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!